Я Веселуха Іван, вучень 8 А класа вучебно-педагогічного комплексу Яслі-сад сярэдняй школы номер 24 города Барысава. Кондрат Крапіва, ганаристы Парасюк. Бывае, правда, вочы коле. Раз гнаў пастух свіней у поле, адзін вялізарны паршчук, які аббегаў вёску ўсю. За раніцу абшнырыў за вуголле, цяпер такі меў важны выгляд, што носа не дастаць і сажнем. Вышэй за ўсіх ён сам сябе лічыў, а што ў самога налычыў, не бачыў гэтага аднак. І вось адзін тут падсвінак, які заўважыў бруд раней і кажа: «Дзядзечка, твой лыч у брудзе, нязгрэбна гэта між свіней. А што, калі заўважаць людзі?» Парсюк наставіў хіп. Парсюк раз'юшан, цераз цябе я чырванець прымушан. Такое мне асмеляцца сказаць нямногія. Ды гэта ж дэмагогія. Парсюк нашлаецца, не дараваць клянецца, і месца мокрага крычыць не застанецца. Ты мой свінячы гонар закрануў. І так ён пад свінака грызануў, што той на сажняў 5 адскочыў. Парсюк не надта быў ахвочан глядзецца праўдзе ў вочы.